З Бялынічаў з любоўю. Фестываль народных талентаў Магілёўшыны працягваецца праграмай Бялынінскага раёна. Дэгустацыі, выставы і тэатралізаваныя прадстаўленні прайшлі ў фае і на адкрытай пляцоўцы канцэртнага зала Магілёў. Таццяна Дмітрыева з падрабязнасцямі. Тэатралізаванае прадстаўленне і тут жа дэгустацыя. Бялынінскія прысмакі ідуць на ура. Смачна! Бялынінская гасцёўня. Будзеце ведаць? Буду ведаць. Сваю прадукцыю прадстаўляюць бялынінскія прадпрыемствы і майстры. Сыры, хлеб, рамёствы. Традыцыйна бялынічы прэзентуюць сябе як моцны і паспяховы раён з багатымі традыцыямі. Бялынінскі раён – это і кніга, это і журналістика, это і, канешна же, все те, хто славу этого району кавал і в предыдущыя годы. И не только наш Белыцкий Бируля, академик живописи, и, конечно же, и знаменитые художники, которые сегодня прославляют нашу Беларусь. Дарэчы, падчас выставы многие магілёўчане набывали выставленную продукцию – бялынінскія перники и пироги, а так само самотканые поясы. Это вельми добрый, такой прыгожий пояс до моего национального костюма. У меня уже два поясы. Яны из Магілёўскага региона, а вот будет еще с Бялынічаў. Вы бачите, какие тут прыгожие мотузки? Жыхары Бялынічаў не утойвают, что намагали здивить магілёўчан. Магілёўчан удивить очень сложно, но мы приложили все усилия для этого. Здесь представлено традиционное искусство, наше белорусское. И я надеюсь, что жители будут еще города Могилева будут еще очень долго вспоминать Бялынінскі район благодаря вот этому дню. На концерте выступили лепшие творчие коллективы и выканаўцы Бялынінскай земли. Экскурс у гісторыю, песни мясцовых поэтов и композиторов. Усё, каб перадать самобытность и уникальность Бялынінскага краю. Таццяна Дмітрыева, Александр Артем'єў, Новини регіону.